Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 30 мая і на пачатку праграмы аповед пра адметныя культурныя імпрэзы. Значнай падзеяй года культуры ў Беларусі стане выстава твораў са збору Трацякоўскай галерэі. Экспазіцыю прадставіць публіцы ў Магілёве і Мінску. У верасні ў Магілёве адбудзецца трэці нацыянальны форум музеі Беларусі, падчас якога плануецца адкрыццё пасля рэстаўрацыі музея нашага славутага суайчынніка, мастака-пейзажыста Вітольда Белыніцкага Берулі. Адкрыццё адноўленага будынка будзе адзначана выставай твораў са збору Трацякоўскай галерэі. У экспазіцыі можна будзе ўбачыць 15 палотнаў, і самым знакавым з іх з'яўляецца карціна Ісаака Левітана «Над вечным спакоем», якая, дарэчы, была напісана на дачы Вітольда Белыніцкага Берулі ў Цвярской вобласці. Затым выстава пераедзе ў Нацыянальны мастацкі музей у Мінску, дзе будзе дапоўненая творамі рускіх майстроў з калекцыі музея. Далей звернемся да падзей гэтага дня. У Купалаўскім тэатры сёння публіку чакае прэм'ерны спектакль «Каханне як мілітарызм». Гэта ўжо трэцяя прэм'ера на камернай сцэне тэатра. Новую пляцоўку мастацкі кіраўнік купалаўцаў Мікалай Пінігін даверыў маладым рэжысёрам, студэнтам Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Асновай сённяшняй прэм'ернай пастаноўкі «Каханне як мілітарызм» рэжысёр Дмітрый Цішко абраў п'есу расійскага драматурга Пятра Гладзіліна. Спачатку гэта быў кінасцэнар, які аўтар адаптаваў для тэатральнай сцэны па замове Олега Табакова. У знакамітай табакерцы спектакль ішоў ажно 7 гадоў і сёння не згубіў сваёй актуальнасці. Як у беларускай версіі спектакля атрымалася адлюстраваць на сцэне канфлікт адразу 3 пакаленняў. Гэтае і іншыя пытанні зараз адрасуем рэжысёру пастаноўкі. Сёння ў студыі праграмы «Калейдаскоп» мы вітаем пастаноўшчыка спектакля «Каханне як милитаризм» у Купаловском театре Дмитрия Цішко. Дмитрий, здравствуйте. Спасибо вам большое, что заглянули к нам в студию в день премьеры. Сегодня на малой сцене Купаловского театра премьера спектакля «Каханне як милитаризм» по пьесе российского драматурга Петра Гладзіліна. Знаю, что это ваша дипломная работа. Да. А почему именно это произведение выбрали для своего творческого экзамена? Что меня сподвигло именно... Почему выбрать эту пьесу? Потому что автор дает такие предлагаемые обстоятельства, в которые невозможно просто пропустить. То есть, когда ты читаешь пьесу, невозможно пройти и пропустить мимо. Все ссоры, все конфликты решены в форме батальных сцен. И тут невольно задумываешься, какая она настоящая любовь. Либо это Ромео и Джульетта, либо это военные действия. А автор уже сразу нас ставит в такие обстоятельства, где мы видим персонажей, сражающимся на подводных лодках, на боевых самолетах, на танках. И вот мне было интересно показать все-таки, что такое любовь с другой точки зрения. Автор нам дает уже сразу тему спектакля «Любовь как милитаризм, любовь как война». И все мы, наверное, когда-то ругались, дрались, наверное, может быть, с близкими, своими любимыми родственниками. Меня лично, почему вот эта еще пьеса захватила, потому что я, когда тоже был маленьким, тоже видел, как мои родители ругались и жестко ругались. Ко мне это тоже относится. В пьесе «Воображение главной героини» разыгрываются самые настоящие батальные сцены, как вы вот говорите, на кораблях, танках. А каким образом это решено на Купаловской сцене? Знаю, что в первой постановке, которая была поставлена в театре Олега Табакова, там передвигался экран, на котором были изображены батальные темы. Мне важно показать, как ребенок относится к вот этим сражениям, то есть к этой ругани и ссорам родителей. То есть такая тема «Мир глазами ребенка». И весь спектакль решен через детские игрушки, через рисунки Тани, которые она зарисовывала, когда была маленькой. И вот Таня нам рассказывает эту историю своей жизни. И сражения происходят непосредственно, допустим, там, папа, бабушка, мама и дедушка сражаются не на настоящих боевых самолетах, а с детскими самолетами. Насколько я знаю, существует 2 варианта завершения пьесы – трагический и хэппи-энд. А какой финал вашей постановки? У меня первый вариант, да, то есть это все-таки в конце у нас трагедия. Таня оказывается в колонии строгого режима. Почему именно первый вариант? Когда велись переговоры с Гладзіліным, он прислал 2-й экземпляр пьесы. И мы сошлись на мнении, что все-таки первый вариант был лучше. Она захватывает очень большие пласты и трагедии, конкретно в каждом персонаже. Люди пытаются любить, хотят любви,
а Нету взаимообмена, нету да, взаимной отдачи. они пытаются переделать друг друга, ничего не получается. И вот в этом есть тоже трагедия каждого героя. Художественный руководитель постановки Николай Пенигин, это ваш педагог. Да. А насколько вы сошлись с ним в видении будущего спектакля? Как это примерно будет, что это мир глазами ребенка, то, что я хочу показать, это как бы мы сразу сошлись. Но как в дальнейшем реализовать это на площадке, на сцене, учитывая то, что у нас все-таки небольшая сцена, а камерная. И поэтому мы предлагали несколько вариантов, вместе обсуждали, вместе что-то решали, что-то придумывали. Ну и вот пришли в итоге к конечному варианту. Будучи студентом, вы наверняка были поклонником мэтров купаловской сцены. Осуществилась ли мечта поработать с кем-то из них? Мой любимый фильм «Белые росы», где играет Геннадий Михайлович Гарбук. И я очень рад, что я работаю с этим человеком. Еще, конечно, Зоя Валентина Белохвостик, Николай Михайлович Кириченко. А как вот вы сейчас себя чувствуете, когда входите в зал Купаловского театра уже не в качестве зрителя, а как полноценный режиссер-постановщик? Я бы не сказал, что я себя чувствую полноценным режиссером-постановщиком. Конечно же, я вхожу в театр уже, может быть, немножечко освоившись, но, конечно, до конца это новый театр, учитывая то, что я работал в Гродненском театре в качестве актера. Там был другой коллектив, здесь другой коллектив. Привыкаю потихоньку. Дмитрий, спасибо вам большое за интересную беседу. Желаем вам новых постановок и встретимся на премьере. Спасибо. А я нагадаю, что сегодня на камерной сцене театра імя Янки Купалы прэм'ера п'есы «Каханне як мілітарызм» у пастаноўцы Дмітрия Цішко, про якую мы гутарылі сегодня с самим режиссером. Далей у праграме партрэтная галерэя імяніннікаў гэтага дня. Сёння свой 65-гадовы юбілей святкуе знакаміты беларускі акцёр, заслужаны артыст нашай краіны Александр Падабед. Калегі па купалаўскай сцэне часта завуць яго рыцарам тэатра. І гэта не выпадкова. Александр Падабед прыйшоў у тэатр больш 40 гадоў таму, адразу пасля заканчэння Беларускага тэатральна-мастацкага інстытута, і з таго часу ніколі не змяняў роднай сцэне. Адначасова складвалася і кар'ера на тэле і кінаэкране. З удзелам Александра Падабеда на пачатку 90-х былі зняты фільмы-спектаклі «Тутэйшыя» і «Страсці па аўдзею». Крытыкі высока ацанілі галоўную ролю акцёра ў карціне «Неба і зямля», а таксама гледачы памятаюць яго ролі ў стужках «Вальс залатых цялят», у чэрвені 41-га «Мужчыны не плачуць», «Маёр ветраў», «Белыя ваўкі» і «Дзяржаўная мяжа». І апроч таго, Александр Падабед з'яўляецца аўтарам кнігі «Практычная рыторыка». Далей у праграме тэма мастацтва. Сёння магло б споўніцца 79 гадоў з дня нараджэння выбітнага жывапісца, графіка і тэатральнага мастака, заслужанага дзеяча мастацтва ў нашай краіны Барыса Казакова. Сам майстар без залішняй сціпласці называў сваю творчасць стэрэажывапісам, а наведвальнікі выстаў падоўгу углядаліся ў карціны і разважалі, ці не фатаграфіі гэта. Асаблівае месца на сваіх палотнах мастак заўсёды адводзіў колеру. Як ніхто іншы, ён умеў па-майстэрску падкрэсліць колерам галоўную ідэю. Напрыклад, цёплым зялёным ён распавядаў пра душэўны спакой, жоўтым пра лёгкасць, злучэннем чорнага і чырвонага пра сілу і напор. Весці размову з гледачамі з дапамогай колераў Барыс Казакоў спрактыкаваўся яшчэ ў часы працы ў мінскім тэатры юнага гледача і тэатрах Магілёва і Гомеля, дзе ў агульнай складанасці аформіў дэкарацыі для 18 спектакляў. Сёння з творамі выбітнага мастака можна пазнаёміцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі, Трацякоўскай галерэі, а таксама мастацкіх галерэях і прыватных калекцыях іншых краін. І ў працяг тэмы мастацтва, але на гэты раз ювелірнага. Сёння спаўняецца роўна 170 гадоў з дня нараджэння славутага ювеліра, заснавальніка легендарнай дынастыі Карла Фаберже. Мастацкія здольнасці і цікавасць да ювелірнай справы ў яго выявіліся яшчэ ў дзяцінстве. Бацька Карла, Густаў Фаберже, таксама быў ювелірам. Некалькі гадоў Карл вывучаў ювелірнае майстэрства ў Еўропе, а ў 1872 годзе стаў на чале ювелірнай майстэрні свайго бацькі і хутка пачаў паставаць
дастаўляць свае ювелірныя вырабы да расійскага імператарскага двара. Яго партсігары, лямпы, званкі і гадзіннікі пераўзыходзілі адзін аднаго сваім вынаходніцтвам, вытанчанасцю і дасканаласцю. Руку майстра пазнавалі імгненна, а яго творы рабіліся сімваламі статусу іх уладальнікаў. Знакамітая калекцыя велікодных яек Фаберже была створана майстрам па імператарскай замове і складала ў агульнай колькасці 54 яйкі. Да нашага часу захаваліся толькі 45 і фотаздымак яшчэ аднаго. Астатнія 5 сёння вядомыя толькі па апісаннях. Далей у калейдаскопе зноў вернемся да тэмы кіно, каб успомніць любімага савецкімі гледачамі акцёра. Сёння магло б споўніцца 79 гадоў Александру Дзям'яненка. Яго тэатральнае жыццё было не надта паспяховым. На сцэне акцёр сыграў усяго некалькі яркіх роляў, а вось дэбют на кінаэкране ў 1958 годзе ў фільме «Вецер» прыцягнуў увагу і гледачоў, і прафесіяналаў кіно. Славу акцёру прынеслі здымкі ў фільмах «Кар'ера Дзімы Горына» і «Дарослыя дзеці», а ўсенародную любоў і рэпутацыю камедыйнага акцёра замацавалі стужкі «Аперацыя И», «Каўказская палонніца» і «Іван Васильевич змяняе прафесію», дзе Александр Дзям'яненка сыграў сваю зорную ролю Шурыка. Сёння гэтыя фільмы ўваходзяць у залаты фонд савецкага кінематографа. Далей у калейдаскопе звернемся да падзей гэтага дня і зараз успомнім адну з самых балючых дат у гісторыі сучаснай Беларусі. 17 гадоў таму ў гэты дзень здарылася трагедыя на Нямігі. Тады ў выніку цісканіны ў пераходзе метро загінулі 53 чалавека. У гэты ж дзень, праз 3 гады пасля трагедыі, каля ўваходу на станцыю метро Няміга з'явіўся мемарыял. Раскіданыя па прыступках, пакамячаныя, з паламанымі сцяблінамі 53 металічныя кветкі, 40 руж і 13 тюльпанаў, якія сімвалізуюць загінуўшых дзяўчат і хлопцаў. Надпіс на прыступках абвяшчае 53 рубцы на сэрцы Беларусі. А зараз ад дзён мінулых звернемся да сучаснасці. Бліжэйшыя хвіліны прысвецім культурным падзеям Брэсцкай вобласці. Не першы дзясятак гадоў аднаўленнем і рэканструкцыяй унікальнага палескага абраду свахі, які прадвяшчае маладым шчаслівае сужэнства, займаецца фальклорна-этнаграфічны тэатр «Мотальскія суседкі», які дзейнічае ў аграгарадку Моталь Іванаўскага раёна. Сёлета, дарэчы, калектыў адзначае 30-гадовы юбілей. Колькі часу таму яго удзельнікі пацвердзілі ганаровае званне «Народны», прысвоенае ў 1986 годзе. У краіне працягваецца маштабны гуманітарны праект Алены Мікульчык па адраджэнню нацыянальных кулінарных традыцый Беларусі. Чарговая кропка маршруту – Камянецкі раён, вёска Кашчэнікі. Ужо больш за 15 гадоў эксперт беларускай кухні вандруе па краіне, збірае невядомыя дагэтуль забытыя рэцэпты. З кожнай без выключэння экспедыцыі прывозіць сапраўдныя кулінарныя сенсацыі. Алена Мікульчык ужо сабрала багаты матэрыял, які ўвойдзе ў яе новую кнігу, прысвечаную рэгіянальным стравам беларускай кухні. У мінулыя выхадныя насельніцтва аграгарадка Астрамечава Брэсцкага раёна ўзрасло ў разы. На салідны 500-гадовы юбілей малой радзімы сабраліся ўсе, хто лічыць сябе астрамечаўцам. Пачатак святу паклала адкрыццё памятнага знака. 500-гадовы юбілей з моманту заснавання адзначылі і ў аграгарадку Азяты Жабінкаўскага раёна. Ансамбль песні і танца «Каралінка» з Брэста адзначыў свой чвэрцьвекавы юбілей. З творчасцю калектыву сёння знаёмы далёка за межамі Беларусі. Ён удзельнік сусветных фестываляў паланійных ансамбляў. У рэпертуары народныя мелодыі Беларусі, Расіі, Украіны, Чэхіі і Польшчы. Кожны нумар унікальны. Для яго падрыхтоўкі вывучаецца спецыяльная літаратура, вырабляюцца аўтэнтычныя касцюмы. І самае галоўнае, «Каралінка» выхоўвае чалавека, вучыць разумець культуру свайго народа, захоўваць і любіць яго традыцыі, а таксама мастацтва суседзяў. І апошняе. Да пачатку ліпеня ў Беларусі доўжыцца рэспубліканскі фестываль-конкурс аўтарскай песні «Кветкі вялікай перамогі». Да ўдзелу запрашаюць таленавітых маладых людзей, якія самі пішуць музыку і тэксты. Тэмы конкурсных песень – любоў да роднай зямлі і памяць пра вайну, якая незнаёмая сучасным пакаленнем, але ж вядомая па аповедах дзядоў і бабуль. Стаць удзельнікам фестывалю-конкурсу могуць як сольныя аўтары-выканаўцы, так і калектывы мастацкай творчасці.
творчасці. Імёны пераможцаў будуць абвешчаны напярэдадні святкавання Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць сёння. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».